Еўрарадыё.FM. Прывітанне, шановныя слухачы і гледачы Еўрарадыё. Канешне ж, з вами ў студыі я, вядучы Роман Пратасевич, і наша сённяшняя госця — гэта ілюстратар Лізавета Ганчарова. У яе досыць новы і, можа, не самы звычайны праект для Беларусі, які прысвечаны экалагічным малюнкам. Ліза, прывітанне. Прывітанне. Твой праект — гэта экалагічная школа, якая завецца Draw and Save. Што гэта ўвогуле за школа і чаму ты вырашыла яе стварыць, і тым больш, калі так казаць, ствараць сабе канкурэнтаў? Насамрэч, гэта школа Draw Save, яна так называецца, таму што з ангельскага гэта прыкладаецца як малюй і захоўвай, то бок гэта экалагічная школа, якая накіравана на абарону экалагічных праектаў праз ілюстрацыю, праз візуалізацыю нечага. То бок, па сутнасці, гэта такая ініцыятыва, якая хоча абараніць экалогію праз ілюстрацыю. Вось неяк так. Ну, слухай, тады цалкам лагічнае пытанне, а якое ўвогуле дачыненне, як бы рэальная экалогія мае там да нейкіх малюначкаў ці там сторыс у інстаграме ці нечага такога, бо я думаю, што гэта, ну, як бы... Насамрэч, вялікая праблема шматлікіх эка-кампаній, арганізацый якраз у тым, што яны не могуць данесці патрэбную інфармацыю, што ім трэба дапамога, напрыклад, у чымсьці да шырокай аўдыторыі. І якраз такі гэта сторыс в інстаграме, якраз гэта ілюстрацыі, візуал, пасты, яны могуць дапамагчы распаўсюдзіць інфармацыю з дапамогай візуальных сродкаў, таму што тэкст гэта само сабой, але ілюстрацыя вызывае большую эмацыйную рэакцыю на нейкую праблему, да, напрыклад, абарона пандаў або, не ведаю, забруджванне акіянаў тых же самых. То бок, адзін банер або плакат, ён можа дасі нашмат больш вось гэтай рэакцыі грамадства на нейкую праблему. Ну, гэта, я так разумею, ўсё ж такі больш, як бы, сапраўды не вырашэнне нейкіх экалагічных праблемаў, а прыцягненне ўвагі. Так, гэта менавіта прыцягненне ўвагі да праблемы, нейкі штуршок да людзей, каб не прымусіць, а прыцягнуць увагу і каб простыя людзі нават задумаліся пра гэтыя праблемы. Ну і ці быў у цябе ўвогуле вось ужо нейкі вопыт супрацоўніцтва, можа, з нейкімі буйнымі там экалагічнымі кампаніямі, да, з нейкімі вось там актывістамі, і вось ці бачыла ты ўвогуле вось нейкі плён сваёй працы? Насамрэч, з экалагічнымі арганізацыямі у мяне не было такой супрацы, але у мяне былі супрацы з іншымі арганізацыямі, камерцыйнымі, некамерцыйнымі. У асноўным гэта была валантэрская нейкая праца. Я малявала для той же самай арцідзібы, для іншых арганізацый нейкія карцінкі, ілюстрацыі, якія, у тым ліку і чэлленджы ў інстаграме, насамрэч гэта зараз вельмі такі мейнстрым, калі запускаюць нейкі хэштэг, і на гэты хэштэг менавіта для ілюстратараў можна стварыць нейкую карцінку, і яна таксама ахоплівае шмат людзей, дзякуючы гэтаму хэштэгу, і дае рэакцыю. Такім чынам можна падзеліць. Ну, ты таксама якімсьці чынам вучылася маляваць, як гэта было, і вось як ты развівалася, і чаму вырашыла ўсё ж такі прыйсці ў такую досыць, калі так можна казаць, хайповую праблему зараз, такую вось хайповую праблему 21-га стагоддзя? Насамрэч, вучылася маляваць з самага дзяцінства. Я вучылася спачатку ў гімназіі з мастацкім уклонам, пасля я пайшла ў каледж мастацкі, там скончыла мастацкі каледж, але там была досыць такая акадэмічная адукацыя, і вось прыкладна год-паўтары таму я прыйшла да дыджытал-ілюстрацыі. Дыджытал-ілюстрацыя — гэта ілюстрацыя на планшетах, графічных планшетах. Зараз я малюю на айпадзе. Фішка такога планшета ў тым, што для яго не трэба паперы, не трэба вось гэтых матэрыялаў, алоўка. І, па сутнасці, я малюю на гэтым інструменце і не забруджваю асяроддзе паперы. Як бы гэта не гучала для іншых мастакоў. Просто тут пытанне ў тым, што як бы ўсё адно, колькі там той паперы ў параўнанні можа вось там
з сусветным расходам той же там паперы, алоўкаў і вось всех гэтых так званых расходнікаў. Ну, то бок гэта ўсё ж такі пераход да такой дыджитал ілюстрацыі. Гэта быў нейкі вось вымушаны крок, ці ўсё ж такі вось самой захацелася, і потым пасля яшчэ ўключылася такая думка, што ой, чакайце, гэта ж яшчэ экалагічна. Так, ну хутчэй за ўсё было так, што я сама захацела перайсці на дыджитал-ілюстрацыю, таму што гэта зручна, гэта запатрабавана, таму што ўсё ж такі графічная ілюстрацыя у традыцыйным сэнсе, афорт, алоўкавая ілюстрацыя, яны сыходзяць, як мне падаецца, на другі план. Для іх стварэння трэба сапраўды шмат матэрыялу, дарагіх матэрыялаў. Вось. І ўсё ж такі пераход на дыджитал гэта быў як крок да, па-першае, самаразвіцця, таму што ну, гэтым ніколі не займалася. Вось. А па-другое, ну, пасля прыйшла думка, што вау, гэта, напэўна, яшчэ і экалагічна. Ну, вось, я так разумею, што ўсё так шчасліва сумяшчаецца для цябе, ў прынцыпе. Ці цяжка ўвогуле вось звычайнаму мастаку там взяць рукі там той же звычайны iPad, які паказалася, ну, просто там планшет, тым больш, што гэта некая непрафесійная там графічная прылада. І ці цяжка перайсці? Ну, насамрэч, ёсць некалькі відаў графічных планшетаў. Я пачынала з планшета дошкі, у мяне было Wacom маленечкі, і насамрэч вось на яго цяжка сапраўды пераходзіць, таму што калі ты малюеш менавіта на самой дошке, і ты павінен глядзець на экран кампутера, то бок гэта крышачку іншая механіка. Але калі у рукі бярэш iPad, то ў прынцыпе на ім ну, не так складана адаптавацца, таму што па сутнасці гэта адпаведнік рэальнага малявання. То бок ты бярэш аловак, толькі электронны, і малюеш на ўжо паверхні планшета. Вось, то бок, у прынцыпе, у праграме не складана разабрацца, а нават мастаку, які ўсё жыццё маляваў на звычайнай паперы. Што яшчэ хацеў запытацца? Вось твая школа, як прыйшла ідэя такое ўсё ж такі зарабіць, і ці плануеш ты на гэтым зарабляць якім-небудзь чынам? Насамрэч, ідэя стварэння школы у паветры вітала ўжо даўно. Я хацела стварыць сваю школу ілюстрацыі, але вось зусім нядаўна прайшоў Idea Generation Camp, на якім мы прадстаўлялі свае ідэі. І я ўсё ж такі выдвінула гэту ідэю, менавіта экалагічнай школы, таму што дзякуючы гэтай школе мы можам не толькі вучыць людзей маляваць, не толькі як бы прасоўваць дыджитал-ілюстрацыю, але мы можам і захоўваць сапраўды свет, сапраўды прыцягваць увагу да гэтай праблемы. І таму менавіта экалагічная школа, таму што яна прыносіць нейкую карысць грамадству і свету. Вось, неяк так. Ну, добра, мы ўсё ж такі гэта будзе, я так разумею, больш валантэрскі ці такі нейкі паўкамерцыйны праект? Ну, зараз мы працуем на гранце, які атрымалі, але пасля мы плануем сабраць каманду валантэраў, якія будуць працаваць ужо стала над экалагічнымі праектамі. То бок, па сутнасці, любая кампанія, любое СМІ, у якога ёсць нейкі экалагічны праект, які патрабуе любой візуалізацыі, гэта можа быць што заўгодна, стыкеры для тэлеграма, можа быць проста карцінка для паста, чаму б не. Мы гатовыя як бы зрабіць гэта. То бок, да нас будуць звяртацца, мы будзем рабіць гэта ўжо як такая крэатыўная эка-кампанія. То бок, вось, напрыклад, калі Еўрарадыё захоча зрабіць сабе там для ілюстрацыі, не ведаю, там некалькі малюнкаў, то, значыцца, мы там пішам, тэлефануем, неяк звязваемся з вамі, і вы нам рыхтуеце бясплатна цэлы шэраг малюнкаў. Гэта так працуе? Ну, па сутнасці так, але ўсё залежыць яшчэ ад аб'ёма праекта, ўсё залежыць яшчэ ад таго, наколькі гэта праект экалагічны, наколькі ён будзе асвятляцца пасля у тым же самым грамадстве. Таму што для нас вельмі важна карысць праекта і наколькі далёка ён потым пойдзе. Таму што, ну, неяк так. Не, ну а як вы гэта збіраецеся ацэньваць нейкую шкалу, рэйтынг? Ну, пакуль мы пра гэта не думалі, насамрэч. Я зразумеў. Ну, я думаю, што таксама гэта будзе... Я амаль упэўнены, што гэта будзе неяк у вас там пра гэта ісці размовы. Што яшчэ? Вось сама школа. Я, вось, звычайны чалавек з вуліцы, я ўвогуле не ўмею маляваць.
Але вось я хочу і просто навучыцца маляваць, і пры гэтым неяк адчуваць сабе вось такім сацыяльна адказным чалавекам, што вось, глядзіце, я не толькі навучыўся там маляваць і там зарабіў крок насустрач чамусьці новаму, але і вось я такі сацыяльна адказны чалавек, все, яшчэ і буду там змагацца за экалогію. Якія крокі мне трэба зарабіць? А ти маєш на увазі звичайний чоловік, який просто хоче Ну, вось я, або у межах? наприклад, я ввогуле не вмію маляваць. Вось для мяне нават там чалавечка намаляваць гэта, ведаеш, будзе палачка, такое кола, і ўсё, і там нейкі смайлік. Все, гэта чалавечак вось у маім уяўленні. І вось калі чалавек з такім узроўнем, як я, прыйдзе і вось скажа, вось я таксама хочу маляваць. Насамрэч, ўсё ж такі для таго гэтай школы, каб навучыць маляваць, але мы будзем вучыць маляваць менавіта ў той тэматыцы, якая ў нас ёсць. І моя мэта не навучыць маляваць прям з нуля нейкія складаныя штукі, а ўсё ж такі навучыць мысліць чалавека, то бок нават проста з фотаздымку і нейкіх простых ліній можна зрабіць ужо добры візуал, які ў прынцыпе пойдзе па сацыяльным сеткам. Бо гэта ўсё ж такі не толькі вось цалкам малюнак, але і калажы. Так, у прынцыпе гэта можа быць все што загодна. Ну, па сутнасці гэта ілюстрацыя плюс фотаздымак можа быць, напрыклад. Вось, то бок, калі чалавек прыйшоў за, ну, як ты кажаш, нулявым узроўнем, то, ў прынцыпе, самае галоўнае, гэта не навучыць яго маляваць, а навучыць ўсё ж такі думаць. Як гэта зрабіць, калі, напрыклад, у мяне ёсць толькі тое, што ў мяне ёсць. Таму што, ну, у нас такое кароткатэрміновая школа, усяго 2 тыдні, і цалкам магчыма, што далей гэта школа будзе развівацца далей і будзе на нейкай больш такой сталай аснове. Добра, ну, тады адразу 2 пытанні. Першае, вось пасля змяшчэння ўсіх гэтых аб'явак і там у соцсетках, я так разумею, што таксама там старонкі пачалі паяўляцца. Ці ёсць нейкі ажыятаж? Ажыятаж менавіта Па колькасці людзей, якія там жадаюць патрапіць да вас у школу. Так, зараз, вось літаральна учора, суткі таму мы запусцілі набор, і у нас ужо набралося ў 3 разы больш людзей, чым мы планавалі на наша памяшканне. Будзеце неяк прадляваць? Так, набор у нас увогуле ідзе да 11 числа, да 11 лістапада. Вось, і... Што яшчэ 1,5 тыдні можна паспець. Так, вось. І, канешне, мы, напэўна, будзем адбіраць на нейкай конкурснай аснове. Увогуле мы робім гэта ў калабарацыі з крамай iStore, афіцыйным прадстаўніком Apple у Беларусі. Вось, і як бы яны таксама нас падтрымліваюць, і вось, такім чынам. Вось праграма разлічана на 2 тыдні, і прычым гэта не нейкія там онлайн-курсы, не там нешта падобнае. Як будзе праходзіць навучанне? Усе прыйдуць, як у школе, там, за партай наперад? В прынцыпе, гэта серыя офлайн-сустрэч, то бок падчас навучання мы будзем сустракацца ўжывую, і так я буду паказваць свае веды, вучыць у традыцыйным сэнсе, так, за партамі. Ну, гэта будзе цікава, канешне, я думаю, і нават паназіраць. Так. А не баішся ўсё ж такі, што створаш сама сабе канкурэнтаў? Я не думаю, што я створу сама сабе канкурэнтаў, таму што як бы гэта такая тэма, і тэма экалогія, ілюстрацыі, такая, што тут няма, ну, як так сказаць, канкурэнцыі, таму што ўсе ў адной лодцы, і ўсе могуць дапамагаць гэтаму і спрыяць распаўсюду гэтай тэмы. Ну, я не думаю, што нейкія канкурэнты ў мяне з'явяцца. Ну, будзем спадзявацца, і, канешне ж, паглядзім, што атрымаецца пасля. І вось хіба што апошняе пытанне, як бы ты, можа, вось там літаральна ў 3 словах характарызавала б увогуле экалагічную сітуацыю з піярам экалагічных тэм у Беларусі? Насамрэч, да стварэння гэтай школы я не цікавілася такімі эка-кампаніямі, эка-арганізацыямі, але я думаю, што ўсё адно гэта не асвятляецца на дастатковым узроўні. І на том же самом Idea Generation Camp там было вельмі шмат экалагічных праектаў, якія таксама некаторыя перамаглі. І мне здаецца, што іх будзе толькі больш у будучыні.
Добра, дзякуй тады вялікі за размову. З намі ў студыі сёння была Лізавета Ганчарова, ілюстратар, якая запускае сваю ўласную школу экалогіі і экалагічнага малюнка, якая завецца Draw and Save, ці малюй і захоўвай. Дзякуй вялікі, Лізавета, за размову. З вамі ў студыі працаваў я, Роман Пратасевич, і да новых эфіраў. Заставайцеся на нашых хвалях.